Кніга Лявіт, раздзел 19. Далей прамаўляў Господ да Маісея, кажучы: «Гавары ўсёй супольнасці сыноў Ізраіля і кажы ім: будьце святымі, бо святы я, Господ Бог ваш. Хай кожны паважае маці і бацьку свайго. Пільнуйце суботы мае, я Господ Бог ваш. Не звяртайцеся да ідалаў, а не вылівайце сябе багоў з металу, я Господ Бог ваш. Калі будзеце складаць Господу ахвяру прымірэння, дык складайце яе так, каб была яна яму прыемнай. Будзеце яе есці ў сам дзень ахвяры ды ў наступны дзень. Тое, што застанецца на трэці дзень, будзе спалена агнём. Калі хто гэта будзе есці праз 2 дні, паганым гэта будзе і не будзе прыемным Господу. Хто будзе гэта есці, панясе правіннасць сваю, бо спаганіў святасць Господа, ды знішчана будзе душа тая з народа свайго. Калі будзеш жаць збожжа зямлі вашай, не выжынай аж да канца поля свайго, ды не збірай калосаў, якія засталіся, не збірай у вінаградніку сваім, да рэшты і ягады, што абсыпаліся, але пакінь, каб іх сабралі бедныя і прыбыльцы. Я Господ Бог ваш. Не крадзіце і не хлусціце, хай ніводны з вас не ашуквае блізкага свайго. Не прысягай імем маім і не зневажай імя Бога твайго, я Господ. Не нагаворвай на блізкага твайго, не чыні яму рабунку, і хай не застаецца ў цябе плата найміта аж да раніцы. Не праклінай глухога, ды перад сляпым не кладзі перашкоды, але шануй Бога твайго, я Господ. Не дапускайцеся несправедлівасці на судзе, не пагарджай асобаю беднай, ды не патурай асобе магутнага. Справядліва судзі блізкага свайго, не будзь паклёпнікам і плеткаром у сваім народзе, не цікуй на кроў блізкага свайго, я Господ. Не маю сэрцы сваім нянавісці да брата свайго, дакарай яго, каб не мець граху з прычыны яго. Не помсці, ды не гневайся на суачыннікаў сваіх, любі бліжняга свайго, як самого себе, я Господ. Пільнуйце законы мае, жывёлы тваёй не лучы з жывёлам другой пароды, поля свайго не засявай рознымі гатункамі насення, не апранай адзенне з 2 матэрыялаў, калі хто будзе спаць жанчынай, выліваючы семя, а яна ёсць нявольніца, заручаная з мужам, але яшчэ не выкуплена і не надзелена волей, абодва будуць пакараныя, але не карай смерцю, бо не была яна свабоднай. Дзеля таго складзе ён у ахвяру Господу ля ўваходу ў палатку сустрэчу за праступак свой барана у ахвяру адплаты. І ачысціць яго святар бараном ад граху яго перад Господам, ды будзе адпушчаны яму грэх, якім зграшыў. Калі прыйдзеце вы ў зямлю і пасадзіце дрэвы пладовыя ўсякіх гатункаў, не забірайце іх абразання, гэта значыць пладоў, якія яны родзяць, 3 гады будуць яны для вас нячыстыя, як неабрэзаныя, і нельга іх есці. У 4-м годзе ўсе іх плады будуць пасвячоны як дар для Господа. У 5-й год будзеце есці плады іх, каб павялічыўся для вас ураджай з іх, я Господ Бог ваш. Не ешце нічога з крывёй, не варажыце і не займайцеся чарамі. Не стрыжыце валасоў кругом галавы і не караці край барады сваёй. Не рабіце нарэзы на целе вашым, на знак жалобы па памерлых, ды не накалвайце надпісы на скуры вашай, я Господ. Не выдавай на ганьбу дачкі сваёй, робячы за яе распутніцу, каб не апаганілася зямля і не напоўнілася распустай. Пільнуйце мае суботы і паважайце маё святое месца, я Господ. Не звяртайцеся да выклікаючых духі памерлых і не райцеся ні пра што з вражбітымі, каб праз іх не паганіліся, я Господ Бог ваш. Перед сівой галавой устань, шануй старога, ды шануй Бога твайго, я Господ. Калі ў вашай зямлі паселіцца побач з табою чужынец, не крыўдзі яго,
Але хай будзе пасярод вас, як тутэйшы, і любі яго, і як самого сябе, бо і вы былі чужынцамі ў зямлі егіпецкай. Я Господ Бог ваш. Не дапускайцеся якой-небудзь несправядлівасці на судзе, у мерцы ды ў вымярэнні. Хай будуць у вас справядлівыя вагі, правільныя гіры, справядлівая эфа, ды правільны гін. Я Господ Бог ваш, які вывеў вас з зямлі егіпецкай. Захоўвайце ўсе прыказанні мае і ўсе пастановы і выконвайце іх, я Господ.